Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ. Эфір навіны час мясцовы, у студыі Алесі Ушакова і галоўнае сёння. Юбілейныя медалі ветэранам на Маладзечаншчыне ўзнагароду ў гонар 75-годдзя вызвалення Беларусі атрымліваюць тыя, хто змагаўся за перамогу. Маладзечанец заваяваў срэбра на другіх еўрапейскіх гульняў. Супрацоўнік маладзечанскага гранц Андрэй Казусёнак у спаборніцтвах па самба заняў другое месца. Двойное свято. 585 год вёсцы Груздава і 70 гадоў гаспадарцы Палачаны адзначылі жыхары Маладзечанскага района. Юбілейныя медалі ветэранам на Маладзечаншчыне ўзнагароду ў гонар 75-годдзя вызвалення Беларусі атрымліваюць тыя, хто змагаўся за перамогу на фронтах Вялікай Айчыны і ў партызанскіх атрадах, быў вязнем канцлагераў і гетта. Тэму працягне наш корэспандэнт. Владимирович, поздравляем вас. Спасибо. С юбилеем, с Днем Освобождения. Хочется выразить слова благодарности, то, что вы сделали для нас, для потомков. Спасибо. Пожелать вам крепкого здоровья и дальнейших год жизни. Спасибо вам. Спасибо. На днях прадстаўнічая дэлегацыя на чале са старшынёй раённага савета дэпутатаў Андрэем Паўкшта завітала да ветэрана вайны Михаіла Владимировича Саўчанкі. Хлопцу не было і поўных 17 год, калі ён добраахвотнікам пайшоў на вайну. Спачатку было навучанне ў Казельску, а потым адпраўка на 3-й беларускі фронт у пяхоту. Вызваляў з сябрамі краіны Еўропы, а перамогу сустрэў у Кенігсбергу. Утром стрельба, шум, между оружием, высоко кричать «Победа! Победа! Победа! Победа!» Боже мой, что там делалось? Стреляя пули, все летят, понимаете, чтобы пострелять, понимаешь, это радости сколько было, боже мой. Ваяваў Михаіл Владимирович, не хаваючыся за спіны іншых, чаму пацвярджэнне шматлікія баявыя ўзнагароды, сярод якіх і ордэн Айчыннай вайны першай ступені. Цяпер на лацкане яго пінжака з'явіцца і юбілейны медаль да 75-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Такую ж узнагароду атрымаў і кадравы ваенны ў адстаўцы Васіль Іванович Зімарын, чалавек-легенда, чый фронтавы шлях пачаўся са Сталинградской бітвы. Победу встретили в Австрии. Наша дивизия шла по Украине. Мы все время воевали в 24-й армии и во Втором Украинском фронте. Ну, можно сказать, после Курской дуги таких больших и боев не было. Зимой еще мы на Украине сделали одно окружение, Корсунь-Шевченковской, уничтожили эту группировку. Нягледзячы на свой паважаны ўзрост, Васіль Іванович памятае не толькі яркія эпізоды сваёй ваеннай біяграфіі, а перамогу ён сустрэў у Аўстрыі, але і прозвішчы бацькоў камандзіраў і сяброў аднапалчан, нумары сваёй дывізіі і часці. Яго аповед, нібы жывая кінахроніка пра вайну, дзе хапала месца і праяўленнем людскіх адносін, і памылкам, і нечалавечым намаганнем салдат і афіцэраў, калі стараліся ўтрымаць кожны кавалачак зямлі на Курскай дузе. Плавіўся камень, гарэў метал, але выстаялі абаронцы Айчыны, выстаялі, каб і сёння гучалі праўдзівыя словы ветэранаў пра вайну нашчадкам перамогі. Прадстаўнікі мясцовай вертыкалі, райваенкамата, грамадскіх арганізацый віншуюць з надыходзячым святам вызвалення Беларусі ветэранаў і вязняў канцлагераў, уручаюць юбілейныя медалі і кветкі, жадаюць здароўя і аптымізму, шчыра дзякуюць за іх подзвігі і за блакіт неба сённяшняга дня. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Маладзечанец заваяваў срэбра на другіх еўрапейскіх гульняў. Супрацоўнік маладзечанскага гранц Андрэй Казусёнак у спаборніцтвах па самба заняў другое месца. Срэбраны прызёр, выратавальнік, маёр унутранай службы, інспектар па прафесійнай падрыхтоўцы і спорту групы ідэалагічнай работы і кадравага забеспячэння. Сваю спартыўную кар'еру мужчына пачаў у 2002 годзе. Праз 3 гады ён у якасці дзюдаіста заваяваў бронзавую медаль на чэмпіянаце света ў Каіры. Тройчы станавіўся чэмпіёнам света па класічным самба. У 2012 годзе Андрэй Казусёнак атрымаў ганаровае званне «Заслужаны майстар спорта Рэспублікі Беларусь». Цяпер у капілцы маладзечанскага спартсмена і срэбра другіх еўрапейскіх гульняў.
На базе 8-й школы адбылася квест-гульня, прысвечаная адкрыццю другіх еўрапейскіх гульняў. Удзельнікамі мерапрыемства сталі 120 дзяцей. Гэта вучні 4-х, 5-х і 6-х класаў школ горада, якія зараз адпачываюць у аздараўленчых лагерах з дзённым знаходжаннем. Сегодня у нас в оздоровительном лагере на базе нашей школы проходит районная квест-игра под названием «Планета детства». Это мероприятие приурочено к началу открытию вторых европейских игр, а также году Малой Родины. Некоторые площадки мы приурочили к Дню памяти и скорби, которая у нас будет отмечаться в стране 22 июня. Мы постарались объединить несколько тем для того, чтобы дать возможность нашим детям как можно больше подчеркнуть с этого мероприятия для себя и унести к своим сверстникам как можно больше информации. Квест аб'яднаў 12 пляцовак на тэрыторыі школы, напрыклад, спартыўны клуб, дзе хлопцам і дзяўчатам трэба было разгадаць зашыфраваныя віды спорту. На пляцоўцы спартыўнага гарадку маленькія маладзечанцы паспрабавалі свае сілы ў спаборніцтвах, а на музычным бульвары праслухалі кампазіцыі і адгадалі, пра які спорт там спяваюць. Разнастайныя пляцоўкі, разнастайная дзейнасць, скіраваная не толькі на развіццё фізічнай нагрузкі, але перш за ўсё на пашырэнне кругагляду. Наша пляцоўка называецца «Выдатныя мясціны Беларусі». Тут деткам неабходна суаднесці малюнкі з назвамі і таксама адказаць на некалькі пытанняў па гарадам Беларусі. Бяспека на першым месцы. Правілы паводзін пры экстранных сітуацыях школьнікам нагадалі прадстаўнікі маладзечынскага гранц. Таксама яны правялі для дзяцей конкурсы і эстафеты. Мы выполняем разные задания, отвечаем на вопросы. Больше всего мне из станции понравилось спортивный клуб и спортивный городок. Вот, например, спортивный клуб, там мы отгадывали виды спорта, что там, какие, там были нарисованы картинки, и мы отгадывали названия. Самое больше понравилось там на площадке, где машина пожарная стоит. Я участвовал в одном конкурсе, там одевали перчатки пожарные, и в них надо было конфету открыть. Удзел у квесце прынялі 10 каманд з розных устаноў адукацыі. Трэба адзначыць, што для 8-й школы такія летнія мерапрыемствы ўжо паспелі стаць традыцыйнымі. Выясняў адносіны бітай. Кампанія маладых людзей у пасёлку Чысть, будучы ў нецвярозым стане, выказала незадавальненне, што прахожы зрабіў ім заўвагу наконт распіцця спіртнога ў грамадскім месцы. За гэта апошні атрымаў бітай па галаве. Па падазрэнню ў хуліганстве затрыманы 23гадовы жыхар Ракуцёўшчыны. Таксама выявілася, што перад гэтым вясёлае трыа прасіла мужчыну не паведамляць у міліцыю пра інцыдэнт, а першую дапамогу яму аказала медсястра Чысцінскай бальніцы. У мясцовага жыхара была разбіта галава. Прававую ацэнку дзеянням фігуранта дадуць органы ўнутраных спраў, а раней да крымінальнай адказнасці парушальнік парадку не прыцягваўся, паведаміла афіцыйны прадстаўнік маладзечынскага РАУС Юлія Крук. Адвакаты Беларусі 26 чэрвеня правядуць бясплатныя кансультацыі для маламаёмных грамадзян. Акцыя прымеркаваная да дня ўтварэння адвакатуры Беларусі, якой споўніцца 97 гадоў, паведаміла прэс-сакратар Беларускай рэспубліканскай калегіі адвакатаў. Бясплатныя кансультацыі будуць праходзіць ва ўсіх адвакацкіх утварэннях краіны. Адвакаты растлумачаць дзеючае заканадаўства ў галіне працоўнага, грамадзянскага, сямейнага і жыллёвага права. Падобныя мерапрыемствы па рашэнні савета праводзяцца рэгулярна. Бясплатныя юрыдычныя кансультацыі для маламаёмных сёлета адвакаты правядуць і 1 кастрычніка з нагоды Дня пажылых людзей і 29 лістапада з нагоды Дня юрыста. Двайное свята 585 год вёсцы Груздава і 70 гадоў гаспадарцы Палачаны адзначылі жыхары Маладзечынскага раёна. Як адсвяткавалі юбілей, даведаецеся з наступнага сюжэта. Жыццё гэтага мястэчка пачалося каля 6 стагоддзяў назад. Праз вёску прайшла гісторыя. Шматлікія войны, баі падчас існавання Вялікага княства Літоўскага, цудадзейная ікона, што захоўваецца ў мясцовай царкве, Груздава вядома і іншымі падзеямі. Сёння тут налічваецца 100 падворкаў, дзе пражываюць каля 200 чалавек. Символично, что вот эти праздники деревни проходят в год Малой Родины, когда все население, каждый житель, организации, наводимый порядок. Люди рады празднику любому. То есть это общественное мероприятие, которое нужно людям. И в деревнях его надо проводить. Деревни развиваются наши красивые, лето, хорошая погода. И это праздник для всех.
Вакол пляцоўкі выставачныя стэнды, на якіх можна прасачыць за гісторыяй мястэчка. На сцэне канцэртныя нумары. Сіламі кіраўніцтва і сельчан арганізаваны ўсе ўмовы для правядзення вольнага часу. Люди должны отдохнуть, потому что такой тяжелый труд, как в сельском хозяйстве, это, наверное, один из самых тяжелых трудов. Люди рано встают, поздно ложатся, плюс дома домашнее подворье. Поэтому я считаю, наши люди достойны отдыха, уважения. Вёска умеет и веселиться, и колхоз умеет отдыхать. И часто ездим в культурные мероприятия, отдыхаем. Поэтому наши люди умеют себя вести. За это им большая благодарность. Жители очень хорошо помогли нам, откликнулись, пошли навстречу к нам. Это очень приятно. Конечно же, всем жителям хочу выразить слова благодарности. Столько домовладения, и заборы покрасили, и сами видели, столы приглашали, и выставки, и самодельно. Сейчас и наши будут выступать на сцене, также жители деревни наши. Вёска ўваходзіць у склад гаспадаркі Палачаны. Менавіта тут і працуюць многія сельчане. Некаторыя не адзін дзесятак год. Высокія паказчыкі ў галіне сельскай гаспадаркі на полі ці ў жывёлагадоўлі. Але адметна іншае галоўнае багацце края – гэта людзі, якія нястомнымі працавітымі рукамі рабілі і робяць мясціны больш прывабнымі. Менавіта такія актыўныя жыхары вёскі атрымалі ўзнагароды на свяце. В общей сложности отработал здесь, в этом хозяйстве, прожил здесь вот где-то 43 года. Это, представляете, это как на своем дворе. Знаешь, где у каждом доме, что, какие парадки, как живут люди, кто чем, как говорится, располагая. Ну, короче говоря, практически эта деревня, это как моя семья. Про всех все знаешь, и аналогично люди про меня тоже все знают. Хотелось бы еще что-то внести, лепту, для того, чтобы, хорошела наша деревня, чтобы люди лучше жили, чтобы все было, как говорится, на лучшем уровне. Ніна Александровна Станевич была і староста вёскі. Яе ведаюць як чалавека неабыякавага дароднага краю і лёсу Груздава, як актыўнага грамадскага дзеяча, што зрабіла для мястэчка многае. Газифицировали, воду передали на водоканал, что у нас сегодня обслуживание цудовное. Проложили асфальт на Капачи. 2 раза за 20 годов моего староства заменили бесплатно заборы у вёсцы. А сегодня вы сами бачили, какая вёска. Мне здаецца, прибраная, мне здаецца, вящолая. На свяце не абышлося без падарункаў. Кіраўніцтва маладзечынскага унітарнага прадпрыемства «Камунальнік» уручыла гаспадарцы пашпарт на новую мотакасу. Вёсачка, што вылучаецца сярод іншых мясцін маладзечынскага раёна, сваёй старажытнасцю развіваецца. Дзякуючы размяшчэнню паблізу горада і прыгожым краявідам яна прываблівае сваіх жыхароў. Я здесь живу, можно сказать, с самого детства. Это малая моя, так скажем, родина. И сейчас мы здесь построили дом с женой, воспитываем 2 дочерей. Пришли на праздник на 585 лет нашей деревни. Сваёй малой радзімай тут ганарыцца кожны. І хоць жыццё раскідала людзей па розных мясцінах, на свята збіраюцца цэлымі сем'ямі. Чым пацвярджаюць, вёска не забыта. Вёска жыве. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. На гэтым выпуск завершаны. Наступны агляд падзей ужо заўтра, 26 чэрвеня. Наперадзе прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. Добрых навін і да сустрэчы.